Беларускі метал сусветны феномен. І калі вы яшчэ ў гэта не верыце, то сёння я вас канчаткова пераканаю. Найбуйнейшыя сусветныя фестывалі, круцейшы матэрыял на любы густ нашых музыкантаў ва ўсім свеце ведаюць нашмат больш, чым у роднай Беларусі. Давайте выпраўляць становішча. Сёння я прынёс вам 10 самых крутых беларускіх метал-альбомаў у гісторыі. Культавыя, легендарныя, на любы густ. Як заўсёды казалі ў нас на Барысаўшчыне, choose your fighter. Метал! Вам уже, напэўна, цікава даведацца, хто апынуўся ў маім спісе на першым месцы. Ну тады глядзіце уважліва. Пішыце ў каментах свае спісы, пагаджайцеся, спрачайцеся, толькі не маўчыце. Беларускі метал заслугоўвае таго, каб вашыя галасы было чуваць. Ну і абавязкова падтрымлівайце Міністэрства сепультуры праз Buy Me a Coffee, каб я мог рабіць для вас новыя выпускі пра беларускую музыку. Ну а цяпер пачынаем. І вось вам маё 10-е месца. Упэўнены, што вы мала чаго ведаеце пра беларускі блэк-метал, а ён на самой справе нашмат больш трушны, чым усякія сусветныя знакамітасці. Ну праўда. Я нядаўна быў на канцэрце Mayhem і пераканаўся ў тым, што яны мусілі назваць свой новы альбом Леді Гага. Але зараз не пра гэта. Давайте вернемся ў далёкі 2002 год, калі выйшаў дэбютны альбом гурта Medieval пад назвай Across the Gloomy Realm. Пра сам гурт мала што вядома. Яны выпускалі студыйны матэрыял, выступалі на клубных сейшанах, карацей. Нічога незвычайнага, калі б не сам матэрыял. Ведаеце, ёсць такія альбомы, якія маральна састарэлі, і іх складана слухаць праз 10 гадоў. Ну возьмем, напрыклад, Vicious Crusade, хаця мне яны ніколі не падабаліся. З Medieval іншая справа. Нават нягледзячы на хібы студыйнага запісу, Across the Gloomy Realm слухаецца дагэтуль. У ім ёсць цікавыя, небанальныя ідэі і нейкі адметны вайб. Для сябе я акрэсліў стылістыку гурта як балотную блэк-метал. Ведаеце, такі спецыфічны, бліжэй да сладжа, але вельмі характэрныя беларускія. Ну і паслухайце галоўны сінгл з гэтага альбома. Песню «К чертям», у якой сыры блэк-метал цудоўна спалучаецца з мінімалістычнымі клавішамі. Ёсць на альбоме і больш авангардныя рэчы. Вось вам прыклад. Беларускамоўная кампазіцыя «Магільны сон» з шэдэўральным пройгрышам. Across the Gloomy Realm недасканалы ў плане гучання. Альбому адчайна не стае жывых бубнаў, але ўсё гэта кампенсуецца вынаходлівым матэрыялам і цікавымі ідэямі. Альбом гучыць як містыфікацыя, пякельнае прывітанне з палескай багны, цудоўны ўзор беларускага чорнага метала для сапраўдных аматараў. Рухаемся далей і працягваем тэму беларускай багны. Вы, напэўна ж, нічога не чулі пра культавы гурт Коўл, і гэта трэба тэрмінова выпраўляць. Гэта 4-й ніжні паверх беларускага андэграўнда, тое месца, дзе можна адшукаць сапраўдныя перліны. Ну і Swamp, безумоўна, адна з іх. Пачнем з шэдэўральнай вокладкі гэтага альбома. Падаецца, адзін з лепшых артаў, якія мне даводзілася бачыць у беларускім метале. Па ім вы ўжо можаце адчуць спецыфіку матэрыяла, які вас чакае. Брудны псіхадэлічны саунд, мікс стоунера, сладжа і дума, які гучыць вельмі пераканаўча. Пачынайце з любога месца. Я вам раю. Эпічны No Regrets у найлепшых традыцыях жанра. Ёмістыя магутныя рыфы, агрэсіўны вакал, шмат фуза і бруда. Калі трэба неяк апісаць беларускае балота, то вось ідэальны саундтрэк. Ці
існуе зараз Cold, невядома. Музыканты ніколі не паведамлялі пра сканчэнне сваёй дзейнасці, але цяпер сканцэнтраваныя на іншых праектах. Але Swamp складана пераўзвесці. Паслухайце яшчэ адзін топавы трэк з гэтага альбома Pure Cold з рыфам у найлепшых традыцыях Black Sabbath. Нічога лішняга. Перад вами чыстая энергія беларускага андэграунда. Яго бруд, агрэсія і балота. Слухайце і кайфуйце. Усе спасылкі на альбомы я пакінуў у апісанні да гэтага відэа, каб вам было зручней шукаць. Гэты альбом выходзіў пад вельмі амбітнай шыльдай. Вось вам цытатка. У нас была установка запісаць найлепшы альбом у Беларусі. Мне падаецца, што ў нас атрымалася. Менскі гурт Rise and Rage выдаў у 2014 годзе магутны альбом «Серая кровь». Ён не атрымаў ніякіх узнагарод, але матэрыял на ім сапраўды дужа якасны. Хлопцам дапамагаў саунд-прадусер Даніэль Бергстранд, які ў свой час папрацаваў з In Flames, Мішуга і Бегемот і наруліў ім вельмі пародзісты саунд. І самі хлопцы пастараліся. Гэта ўрывак з песні «Нож», лід-сінгла з гэтага запісу. Стылістычна апісаць гэтую музыку даволі складана, але грув-метал ці не самы прыдатны тэх. Галоўнае, што ўвесь альбом складзены з тлустых рыфаў, а гук проста адметны. Нават праз 12 год ён усё яшчэ фірмовы і тлусты. На альбоме есть сапраўды крутыя трэкі, і перш за ўсё я б хацеў паказаць вам песню «Прамяні». Ідэальнае спалучэнне яскравага тэксту, мелодыкі і агрэсіі. Магутныя сола, крутыя рыфы і агрэсіўны вакал. На мой погляд, адзін з найкруцейшых беларускамоўных метал-трэкаў у гісторыі. На жаль, гэта адзіны альбом, які выдаў гурт Rise and Rage. Хлопцы раз'ехаліся хто куды і пакуль так і не знайшлі сілы выдаць новы матэрыял. Але хто ведае, магчыма, у хуткім часе мы нешта ад іх пачуем. Пра гомельскі метал можна здымаць цэлую серыю выпускаў. Да і сёння, як вы ўжо здагадаліся, будзе шмат гомельскіх гуртоў. Нават на мне сёння адмысловая цішотка з Гомеля. Калі вы хочаце сабе такую, ідзіце ў апісанні да гэтага відэа і шукайце спасылачку. А я пачну з прырыўнога для Беларусі альбома The Age of Movement. Чаму ён прарыўны? Ну, напрыклад, таму, што яго дыстрыбуцыяй займаўся Major EMI, а за саунд адказваў Бьорн Энгельман, швед, які рабіў трэкі для Rammstein, In Flames, Dimmu Borgir, Ace of Base, Backstreet Boys, Army of Lovers, карацей, аўтарытэтны дзядзя. Як чуеце, саунд альбома сапраўды быў нішто сабе такі, ды і песні крутыя. Я тут выдзяляю для сябе 3 галоўныя сінглы, якія і зрабілі Расту экспартным прадуктам. Першы – магутны і эпічны New God. Другі – Blast. І третій – One of Them. Кожная з песень гучыць так, што можна смела дадаваць у плейліст разам з сусветна вядомымі гуртамі і кайфаваць. Хітовыя, з магутным камерцыйным патэнцыялам, але не папсовыя. На жаль, гэты альбом стаў апошнім для гурта, які так і не перажыў гэтага выпрабавання поспехам. Ну, бывае. Колькі такіх гісторый было, а колькі яшчэ будзе.
Галоўнае, што ў нас ёсць The Age of Movement, а мне нават пашчасціла бачыць выступ Расты жыўцом у Мінску у далёкім 2005 годзе. А вы бачылі? Давайце сустракацца ў каментарах і дзяліцца сваімі ўспамінамі пра самыя эпічныя беларускія сейшыны. Мы ўжо назбіралі багата гісторый пад выпускам пра эксгуматар, але я ўпэўнены, што гэта яшчэ далёка не ўсё. А пакуль я пайду далей і пакажу вам самы складаны радок свайго рэйтынгу. Чаму складаны? Зараз самі ўбачыце. Вось чаму. Я так і не змог вызначыцца, які з гэтых альбомаў паставіць у свой рэйтынг, таму паставіў абодва. Яны розныя па вайбе і настроі, але абодва вельмі крутыя. Пачну з зямлі пад чорнымі крыламі. У музыкантаў з Дым на Лотва атрымліваецца ствараць вельмі цікавыя яскравыя кампазіцыі. Яны цудоўныя меладысты і вельмі тонка адчуваюць музыку. Ну паслухайце хаця б песню «Пахаваны жыўцом». І гэтая песня па-за жанравымі клішэ і канонамі. І такіх песень на альбоме сапраўды багата. А дадайце сюды яшчэ магутны візуал і харызму вакалісткі Ногт. Снег на заветах не тает, а у меня тает. Гурт зараз гастралюе па еўрапейскіх фестывалях, і гэта цалкам заслужаны поспех. Дарэчы, у Дым на Лотва ўжо запісаны наступны альбом. І скажу вам па сакрэце, на ім засвяціўся нават я. Якім чынам? А вось інтрыга. Абавязкова дачакайцеся і самі ўсё пачуеце. А цяпер пра The Threat of Darkness. Гэта больш кананічны блэк-метал, але таксама вельмі якасны і круты. Музыканты з гурта Цемра цудоўна папрацавалі з айдэнтыкай і вытрымалі ідэальны баланс паміж агрэсіяй і меладызмам. Часам гэта нагадвае польскіх зорак Мгла, але Цемра ўсё ж мае сваю адметнасць і разынку. Вельмі крута зроблены альбом, у якім хіба няма слабых месцаў. Нават калі вы невялікі фанат чорнага металу, дайце шанец гэтаму запісу. Абяцаю, ён перад вамі раскрыецца. Ну цяпер вы зразумелі, наколькі складана мне было выбіраць паміж гэтых двух гуртоў. А які б выбралі вы? Пішыце ў каментарах, будзе вельмі цікава пачытаць вашыя меркаванні. Гурт Не было Камсуіт пачынаў сваю дзейнасць у часы росквіту металкору і іншага падлеткавага металу, але значна вылучаўся на фоне астатніх гуртоў той эпохі, бо ніколі не заставаўся ў межах канкрэтнага жанру. Музыканты вельмі сур'ёзна ставіліся да кожнай дэталі, ад знешняга выгляду да матэрыялу і прома. Нават калі ў зале было 50 чалавек, яны ўсё адно рабілі шоу, нібыта граюць на стадыёне. Дэбютны альбом «It's Not the Night That Covers You» вельмі адметны. Ён ідэальна складзены канцэптуальна, гучыць дасканала і яскрава. А кожная песня прыгожая і агрэсіўная адначасова п'еса. Багатыя аранжыроўкі з віяланчэллю і саксафонам, запрошаныя госці, напрыклад, Крыстафер Беннет з гурта Мінск. Над гэтым альбомам працавалі сапраўдныя профі, і вынік атрымаўся адпаведны. Немагчыма запісаць яго ў стылістычныя межы, але балансуе ён недзе паміж постметалам і думам. Нікуды не спяшаецца, не стараецца спадабацца, а проста павольна распавядае сваю гісторыю. І гэты сторытэлінг неверагодна дасканалы.
Наступны альбом гурта атрымаўся нашмат слабейшы, а на гэтым хіба гісторыя не было камсвіт скончылася. Затое ў нас ёсць It's Not the Night That Covers You, яшчэ адзін шэдэўр беларускага метала. Візітная картка беларускага метала па ўсім свеце. Нядаўна размаўляў на канцэрце Mayhem з туркам, які жыве ўжо некалькі год у Польшы. Ну дык вось, пра Extermination Dismemberment ён ведае, выказаў мне сваю павагу. Сказаў, што ў Беларусі круты метал. Але мы без таго гэта ведаем, праўда? Dehumanization Protocol выйшаў на крутым лейбле Unique Leader Records. Але матэрыял на гэтым альбоме яшчэ круцейшы, ультрабрутальны, бескампрамісны, але пры гэтым вельмі вынаходлівы ў межах жанру. Я ўжо прыносіў вам цэлы выпуск пра Extermination Dismemberment. Абавязкова паглядзіце, калі прапусцілі. Пакуль паслухайце сінгл Omnivore і паспрабуйце зразумець гэты запіс і кайфануць ад яго. Сур'ёзна, беларускія хлопцы гастралююць па ўсім свеце, выступілі на Wacken і збіраюць мільёны праслухоўванняў на стрымінгах. Чаму? Таму што ў іх вельмі круты матэрыял, і Dehumanization Protocol рэальна вывеў гурт на новую прыступку. Вось вам яшчэ адзін сінгл з гэтага альбома. Agony Incarnate. Тэхнічны, агрэсіўны, злы. Цяпер Extermination Dismemberment – гэта сапраўдны сусветны брэнд. І вельмі крута, што хлопцы з Беларусі ў лідарах брутальнай музыкі. А вы што скажаце? Давайце так, сустракаемся ў каментах, каб паспрачацца наконт філасофскага пытання. Extermination Dismemberment ці Posthumous Blasphemy? Давайце. Абавязкова з аргументацыяй. Як вы ўжо здагадаліся, 2023 год быў вельмі ўрадлівым для беларускага метала. Быццам ён доўга чакаў, а пасля як выбухнуў. Ну і вось вам яшчэ адны прадстаўнікі гомельскай сцэны. Гурт Торф, які быў заснаваны на аскепках ТТ-34. Альбом «Романтика не в моде» не мае слабых месцаў. Дасканалы па таймінгу, яскравы ў плане меладызму, вынаходлівы ў аранжыроўках, цікавы ў тэкстах, ды проста кайфовы альбом. Торф прадумалі ўсё. Кожны кліп маленькі шэдэўр, кожная песня удалы сінгл. Таму ад мяне альбом атрымаў вельмі высокую адзнаку, і я дагэтуль лічу яго адным з самых крутых у беларускім метале. Вось паслухайце песню «Міністрель», каб пераканацца, наколькі таленавіта зроблены гэты матэрыял. Ці вось яшчэ песня «Артист» з магутным тэкстам і найкруцейшым кліпам. Што мне вельмі падабаецца ў Торфе, дык гэта ўвага да кожнай дробязі. Ну і маштаб. Гэта сапраўды стадыённы метал, які ў нармальнай краіне са свабодным рынкам мусіў збіраць вялікія пляцоўкі. І я спадзяюся, што яшчэ будзе. Пакуль вось вам маё другое месца. Магчыма, кагосьці яно здзівіць, а хтосьці пачуе гэтую назву ўпершыню. Але паверце, гэта вельмі крута. Фінскі лейбл Blood Music напісаў пра гэты альбом вельмі дакладна і змястоўна. Гэта як альбом «Фокус» гурта «Цынік», толькі ў 2 разы круцей і масіўней. Галоўнае, што гэта абсалютная праўда. Гурт «Сердце» шмат гадоў шукаў свой уласны почерк у вельмі складаным жанры, прагрэсіўным дэз-метале. І ў выніку вынайшаў уласную формулу менавіта на «Timelessness». Ідэальны баланс паміж ламанымі рытмамі і дакладнымі структурамі, меладызмам і брутальнасцю, хуткасцю і псіхадэліяй.
У альбоме Timelessness ёсць этныя і джазавыя ўплывы, вельмі шмат усходняй эстэтыкі, і гэта таксама дадало разынку ў агульны мікс. У выніку атрымаўся вельмі пярэсты, але пры гэтым на дзіва цэльны матэрыял. Брутальны вакал спалучаецца з чыстым, цікавыя мелодыі імкліва змяняюцца на тэхнічныя рыфы. Карацей, ёсць такія альбомы, якія нібыта складаюцца з 10. Ну вось гэта менавіта той выпадак. Timelessness вельмі шчыльны, і колькасць ідэй і цікавых рашэнняў тут папросту зашкальвае. Не чакайце, што будзе проста. Над альбомам давядзецца паламаць галаву, але самыя цікавыя і нечаканыя рэчы ў нашым жыцці вось менавіта так і раскрываюцца праз высілкі. Нечакана. Спадзяюся, гэта вас чакае і з альбомам Timelessness. Гэты альбом квінтэсенцыя беларускага метала. У ім спалучыліся дакладны і змястоўны беларускі кантэкст, сусветны ўзровень матэрыяла і настолькі свабодны палёт фантазіі аўтараў, што нічога падобнага да і пасля не здаралася. The Turns гітара Александра Уракова гучыць як сапраўдная дуда. Няправільна роўна настолькі, насколькі патрабуе ідэальнае майстэрства выканаўцы. У гэтай гітары гучыць шматвекавая паганская традыцыя, у ёй душа і моц. На The Turns спалучаюцца эпічныя мелодыі і метал з псіхадэлічным трыб'ютам Сіду Барэту, і гэта выводзіць альбом за ўсе магчымыя стылістычныя межы і каноны. Гэта музыка па-за тэгамі, яна настолькі магутная і неўтаймоўная, што жыве нават праз 30 гадоў і працягвае гучаць усё так жа актуальна, сучасна і эпічна. Нядаўна быў на канцэрце God's Tower і праверыў, адчуванні тыя ж, песні гучаць па-ранейшаму магутна, а гэта ідэальная праверка на якасць. Ідэальна збалансаваны, поўны хітоў і яскравых момантаў альбом. Найлепшае, што здарылася ў беларускім метале. Мне падаецца, вось у гэтым пытанні мы ўсе аднадумцы і не будзем спрачацца. Нават калі вы ўвогуле не любіце метал, The Turns вам дакладна спадабаецца. Ну што скажаце пра маю дзясятку метал-альбомаў? Ці згодныя вы з такім выбарам? Калі не, залятайце ў каментары, пішыце там свае варыянты. Будзе цікава пачытаць і паслухаць тое, што прапусціў. Галоўнае, каб мы з вамі размаўлялі і спрачаліся пра сваё, беларускае. Каб яно знаходзіла ў нас водгук і працягвала жыць. Жыве яно, жывем і мы. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце мой канал праз сервіс Buy Me Coffee, а я прынясу яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!